натхненные лёсом адзіным. Вітаю вас! У студыі радыё Горад ФМ вядучы Васіль Барысюк і гукарэжысёр Руслан Леўлюх. Сёння ў нас у гасцях дырэктар Ганцавіцкай раённай цэнтралізаванай бібліятэчнай сістэмы Алла Владзіміровна Хваль. Алла Владзіміровна, добры вечар. Добрый вечар. Ганцавіцкая зямля вельмі багатая на літаратурныя таленты, але сёння прапаную пагутарыць менавіта пра Міхася Рудкоўскага, паэта шматграннага, вялікага патрыёта сваёй малой радзімы, Палесся, ды і ўвогуле Берасцейшчыны. Раскажыце, калі ласка, пра яго дзіцячыя гады, яны ж прыпалі на вайну. Мой аповед пра дзіцячыя гады Міхася Рудкоўскага будзе з успамінаў маёй матулі Лідзіі Міхайлаўны Міхлюк, якая і зараз жыве ў бацькоўскай хаце, вёсцы Востраў Ганцавіцкага раёна. Нарадзіўся Міхась Рудкоўскі светлай веснавой парою 17 красавіка 1936 года. Бацькі Міхася, Міхаіл Іванович і Марыя Юльянаўна, звычайныя сяляне. Дзед па бацькоўскай лініі Іван Францевіч Рудкоўскі славіўся як знакаміты на ўсю акругу каваль. Бацькоўская хата Міхася Рудкоўскага знаходзілася на так званым мястэчку. Гэта невялікі завулак, 6-7 хат, аддаленых ад вёскі на метраў 200 невялічкім ручайком, рачулкай без назвы. Дзяцінства Міхася – гэта дапамога бацькам па гаспадарцы, а яна тады была яшчэ ўласнай. Паходы ў лес па грыбы і ягады, лоўля рыбы і ракаў у начанцы. Сцяжынкі і дарожкі ваколіц вострава, мабыць, да гэтага часу помняць басаногія слядкі Міхася і яго сябрукоў. Як успамінае мая матуля, брату з самага маленства было ўласціва любоў да прыроды, роднага краю, усяго, што акружала яго. У дзяцінстве ён любіў і клапаціўся аб коціку, сабаку Мірту, з радасцю чакаў прылёту птушак, асабліва буслоў, якія звялі сваё гняздо на высокай прыгажуняй ліпе, што расла пад вокнамі нашай хаты. Побач з велізарнай грушай дзічкай. На двух гэтых векавых дрэвах вялі шматлікія гнёзды і другія малыя птушачкі. Міхась любіў слухаць іх спевы, шчабятанне, вясёлы клёкат буслоў, любіў назіраць, як малыя бусляняткі нясмела паказваюць доўгія дзюбкі з гнязда, як кормяць іх клапатлівыя бацькі буслы, як яны падросшы спрабуюць падняцца над гняздом. Нарэшце ўзлятаюць. Усё гэта вельмі радавала душу будучага паэта, напаўняла яе любоўю і цеплынёй. А яшчэ запомніўся матулі такі выпадак. Было гэта недзе ў 1948 ці 1949 годзе, пад канец лета. Бацька наш веяў абмалочанае збожжа. Мы з сястрой Ірай гулялі ля дому. Мама жала просы на сваім полі ля кукава бору, а Міхась пасвіў наша маладога коніка, якога ён вельмі любіў, дзяліўся з ім кавалачкам хлеба, што клала мама ў торбачку сыну. Любіў праймчацца на коніку вярхом, абганяючы хлопцаў таварышаў, але раптоўна, нечакана, выйшла велізарная цёмная хмара, якая засланіла сонца, заняла амаль усё неба, паліў дождж, раптомна перайшоўшы ў вялізны град. Помню трывожны роспачны голас таты: «Град, а дзе ж Міша з конікам? Дзе маці?» Зямля хутка стала белай, як зімою. Градзіны падалі вялікія, як буйныя арэхі, а некаторыя і большыя. Яны прабівалі саламяныя стрэхі, білі шыбіны ў вокнах. Праз некаторы час, калі град скончыўся, прыйшла мама, босая па гэтым снежна-ледзяным покрыве. Прыйшоў і брат з конікам. Памятаю, як плакала мама, гладзячы і цалуючы ўсю ў гузах ад граду галаву сына. Бо Міхась, зняўшы з сябе верхнюю вопратку, накрыў ім спіну коніка, а сам увесь град прастаяў, прытуліўшыся да коніка. Дрэва блізка нідзе не было, каб хоць крыху схавацца ад граду. Тут хацеў бы прывесці поўнай любові і пяшчоты словы пра свайго брата яшчэ адной сястры паэта, Ірыны. З братам Міхасём я заўсёды адчувала роднасць душ. Казалі, што мы з ім падобныя і абое ўдаліся ў бацьку. Можа, у асобных рысах і так, але ж бацька наш быў мажнога целаскладу, вельмі дужы, а яго рукі, вялікія, з шырокімі далонямі, выдавалі чалавека-працаўніка. Міша ж меў знешнасць інтэлігента, высокі, танклявы, рукі з вузкай далонькай і доўгімі пальцамі, правільныя рысы твару, вельмі прыгожыя карыя вочы. Пагляд яго разумных і уважлівых вачэй адлюстроўваў натуру адкрытага, добрага, праўдзівага чалавека. Мець такія вочы, як у брата, я б лічыла шчасцем. Алла Владзіміровна, а якім было юнацтва Міхайла Міхайловича, калі праявілася здольнасць да паэзіі? У тыя часы на вёсцы самым паважаным чалавекам лічыўся настаўнік. Таму Марыя Юльянаўна настаяла на тым, каб сын, скончыўшы ў 1951 годзе востраўскую сямігодку, паступіў вучыцца ў Ганцавіцкае педвучылішча, якое неўзабаве было пераведзена ў горад Пінск. Дарэчы, тонкасць, паэтычнасць, эмацыянальнасць натуры сын атрымаў у спадчыну ад маці,
Яна, нягледзячы на тое, што мела толькі 4 класы адукацыі, вельмі любіла літаратуру. Дзецям сваім чытала па памяці вершы Пушкіна, Канька-Гарбунка Яршова. Маці вельмі паважала людзей адукаваных. Спробу складаць вершы будучы паэт зрабіў яшчэ ў 4 класе. Некалькі вершаў былі надрукаваны на старонках газеты «Піянер Беларусі». А ў 1958 годзе на старонках Ганцавіцкай раённай газеты «Сялянская праўда» былі апублікаваны яго вершы. І хто дапамог у гэтым, хто, можа, апекаваўся юным паэтам? Захапленне паэзіяй прывяло Міхася Рудкоўскага на працу ў рэдакцыю раённай газеты «Сялянская праўда» ў 1960 годзе. Літаратурная і журналісцкая праца Міхася Рудкоўскага была заўважана. Яго запрашаюць у 1962 годзе на брэсцкую студыю тэлебачання, дзе ён узначаліў рэдакцыю літаратурна-драматычных і музычных перадач. А ў час працы Рудкоўскага ў «Сялянскай праўдзе» газету узначальваў вядомы журналіст і пісьменнік Васіль Праскураў. Именно гады працы ў раёнцы сталі сапраўднай літаратурнай школай. Менавіта Васіль Фёдарович стаў першым дарадцам і настаўнікам пачынаючага паэта, і не толькі для Міхася, а і многіх іншых. Быў ён дбайным гадавальнікам літаратурных талентаў. Васіль Фёдарович Праскураў быў прыкладам сапраўднай чалавечнасці. Міхась Рудкоўскі таскоўны дзён з удзячнасцю і навялікшай пашанай успамінаў гэтага чалавека. Бываючы на Ганцаўшчыне, заўсёды сустракаўся з ім. Ды і Васіль Фёдарович з увагай і задавальненнем назіраў за паэтычным ростам свайго малодшага сябра і гадаванца. Ну, а калі пачынаючы паэт апынуўся ў Брэсце, тут лёсу было заўгодна звесці яго з выдатным чалавекам, літаратуразнаўцам, выкладчыкам Брэсцкага педінстытута Уладзімірам Андрэевічам Калеснікам, які адразу вылучыў паэта з Ганцаўшчыны і апекаваў ім, як апекаваўся над іншымі літаратурнымі талентамі, дапамагаючы ім па-бацькоўску, цёпла і зычліва. Як вы ўжо сказалі, ў Брэсце Міхась Рудкоўскі працаваў у рэдакцыі літаратурна-драматычных і музычных праграм абласной студыі тэлебачання. Дасягнуў ён у сваёй прафесіі вельмі многа, але ўсё-ткі асноўнай справай яго жыцця, галоўным захапленнем былі вершы. І ў гэтых вершах працягвала жыць заўжды яго малая радзіма. Алла Владимировна, прачытайце, калі ласка, некалькі вашых самых любімых вершаў, прысвечаных Ганцавіцкай зямлі. З вялікім задавальненнем. Ганцавіча. Ёсць ціхі гарадок над рэчкай цною, сярод лясоў палескіх і балот. Не знаю, што ў жыцці было б са мною, калі б яго на свеце не было. Відаць, я б жыў, відаць бы не загінуў, пісаў бы вершы, сена ў копы клаў, ды толькі не такой была пайчына, і песня б незакончанай была. Там у мяне сяброў хорошых многа, з якімі па вясне блудзіў як лель, дзесь там, ля партызанскае дарогі, буяе той, пасеяны мной хмель. Хай я пайшоў, і хай змяніў прызвання, хай я не быў у краі тым даўно. Мая любоў, высокая брання, к вам прыляціць, пастукае в акно. Калі пачуеце, не адпужніце. Яна ўсё ж такая, як калісь, як ластаўка, як той на дубе ў жыце, зялёны і незапылёны ліст. З забытасці заслужана гуллівай, яна ляціць туды, у маладосць. Ёсць Ганцавічы, ёсць, і я шчаслівы. Шчаслівы, што яны на свеце ёсць. Мой родны востраў. Ёсць востраў у мяне, паміж бароў, як між заліваў хвалістых ляжыць ён. Там жоўты месяц плавае ў жыцця, у песнях трактароў і камароў. Туды здалечыні лятуць здаўна, буслоў і журавоў ключы чароды, і гусі апускаюцца на броды, жыруюць і гняздзяцца ў чаўнах. Ёсць востраў у мяне, з нягод і скруг, я да яго лячу, як да святыні. Ён даў дыханне мне, і зрок, і імя, і разамкнуўшы небасхілу круг, «Ідзі», сказаў, і вывеў на разлог, перад табой адкрытая дарога. «Ідзі, і зведай рух жыцця зямнога, і мудрым стань, нібы мужычы Бог». Я не мудрэц, але адрозню ўсё ж, здалёк і сталь нарога і рапіры, ёсць востраў у мяне ёсць ліра, і ліра тая, пэўна, значыць штось. Сінія брады, сінія брады, сінія брады, цыбатаму буслу па калена вады, ды калісь апускаў ты далоню ў тую ваду, рукі не могуць зрабіць справы брудная. Калі хоць ты аднойчы глядзеўся ў тую ваду, вочы будуць, бо вёсны ясныя. Калі сэрцам кранаўся струменьчыка той вады, сэрце будзе да скону шчырае.
у хвіліну трудную, у часіну шчасную, бык улік з навальнічнага выраю, ты вяртаешся зноўку і зноўку сюды. Сінія брады, як малітва матулі ад напасці бяды. Маці, прыедзеш дадому у кут запаветны, як брата цябе сустракаюць, хапае ўсяго ў застоллі прыветным, і толькі яе не хапае. І добра табе, і гасцінна ў хаце, ды толькі, ці гэта здаецца, чамусьці бацькоўская хата без маці, што грудзі жывыя без сэрца. Роднаму краю час праб'е, і я вярнуся ў прах, а пакуль яшчэ ёсць трохі сілы, дай ты мне, мой лебедзь белы, крылы, я ўзнімуся над зямлёй, як птах, панад полем стомлена пакорным, над апошнім верасу дымком, над рабіны на мяжы з узор'ям, над забытым за ракой стажком, а яшчэ зраблю круг ціхім ценем, над ляском, дзе журацца крыжы. Родны краю мой асенні, не спяшайце пельца патушыць. Не паспеў яшчэ я падзівіцца, пералівам ніў, буянствам траў, не з усіх тваіх я піў крыніцаў, не ўсе фарбы ў сэрца ўвабраў, песні я твае не ўсе даслухаў, селішча не ўсе я абышоў, словаў, у якіх краса і дух твой самых запаветных не знайшоў. Не паспеў, хоць я і прагнуў зведаць самых-самых тайн тваёй душы, усё прыму, і горычы, і беды зведаю, ці пельца не тушы. Не зусім дакладны лаціянін, не ўсё ва мне смяротным прах, у любові да цябе прызнанне, знічкай хай, да ўспыхне ў тумане і ў далёкіх ад мяне гадах. Дзякуй, Алла Владимировна, за цудоўныя вершы Міхася Рудкоўскага. Нагадаю пра лёсы творчасць паэта. Мы гутарым з дырэктарам Ганцавіцкай раённай цэнтралізаванай бібліятэчнай сістэмы Аллай Владимировнай Хваль. Зараз невялікі музычны перапынак, а пасля працяг размовы. Дарэчы, слухаць мы будзем песню «Ночка весняя» на словы Міхася Рудкоўскага. Кампазітар Сергей Любчук выконваюць Геннадзь Кавалеўскі са сваёй вучаніцай. Чарка с песнею провела гостей, аж до весничак провела гостей. Ды вернулася нареченому, усміхнулася, провела гостей. Ды вернулася нареченому, усміхнулася і просилася, рибкой билася, а прочнулася, вся святилася. Просилася, рыбкой билася, а прочнулася, вся святилася. Месяц спать пошел разом с сторожем, на земле было где так хорошо. Месяц спать пошел разом с сторожем, на земле было где так хорошо.
натхнёныя лёсам адзіным. Прывітанне ўсім, хто далучаецца да эфіру зараз. У нас у гасцях дырэктар Ганцавіцкай раённай цэнтралізаванай бібліятэчнай сістэмы Алла Владзіміраўна Хваль. Сёння ў цэнтры ўвагі жыццё і творчасць Міхася Рудкоўскага. Алла Владзіміраўна, большасць чытачоў у першую чаргу захапляюцца вершамі Рудкоўскага пра каханне, прыроду. Ён надзвычай тонкі лірык, але ж творчасць ягоная не абмежавалася гэтымі тэмамі. Так, як паэт-лірык Міхась Рудкоўскі быў улюблёны ў край запаветнай светлай Беларусь, у яе добрых і мужных людзей. Ганарыўся гісторыяй свайго краю, яго вершам уласцівы глыбокі псіхалагізм, непасрэднасць, шчырасць пачуцця, яркая вобразнасць, тонкі лірызм. Спрабаваў свае сілы Міхась Рудкоўскі ў жанрах балады, элегіі, санета, трыялета і іншых. Рэцэнзаваў кнігі пісьменнікаў, пісаў артыкулы па пытаннях сучаснай беларускай паэзіі, выступаў як перакладчык з украінскай мовы. Вершы Міхася Рудкоўскага перакладзены на англійскую, грузінскую, рускую, украінскую мовы. Многія з вершаў пакладзены на музыку. У творчай спадчыне Міхася Рудкоўскага добрая нізка вершаў прысвечана патрыятычнай тэматыцы. І вельмі ж яго кранала тэма вялікай айчыннай вайны, мужнасць і гераізм нашага народа. Сёлета, дарэчы, падчас падрыхтоўкі ў нашай тэлерадыёкампаніі «Брэст» праектаў да Дня перамогі і на радыё, і на тэлебачанні неаднойчы выбар падаў менавіта на вершы Міхася Рудкоўскага. Патрыятычнае, высокага грамадзянскае гучанне. Некалькі хацелася б зачытаць у эфіры. «О колькі ў нашай ціхай старане! О колькі ў нашай ціхай старане магіл салдат яшчэ ўсё невядомых. Мая зямля ім стала родным домам, ім смерцю храбрых, паўшым на вайне. Над помнікамі ў небе залатым схіляюцца бярозы, як матулі, і быццам сёстры добрыя зязюлі гады бяссмерця вёснах лічаць ім. Зімой і летам людзі зноў і зноў да іх цякуць, бы зоркі шляхам млечным. Гары, гары агонь свяшчэнны, вечны, як памяць наша, нашая любоў. Каменні цытадэлі. Мы каменні руін цытадэлі з байніцаў і сцен казематаў. Нас ламалі, крышылі, засыпалі нас градам снарадаў фашысты-салдаты. Спапяліць нас у прах людзі ў касках з крыжамі хацелі. Шрамы ран пунсавеюць і сёння на нашым апаленым целе. Мы сабой прыкрывалі ад куляў байцоў, як маглі прыкрывалі. Мы сабой засланялі жанчын і дзяцей, мы ад смерці ліхое хавалі. І за ноч, за адну расстраляную ноч назаўсёды сівелі мы, каменні глухіх казематаў старой над ракой цытадэлі. Вы прыходзьце, о людзі, да нас, як да лепшых сяброў вы прыходзіце. Вы знаходзьце сцяжыны дарогі да нас, як да лепшых сяброў іх знаходзіце. Вы прыходзьце ў ранні і ў дзень, калі маладзік, калі поўня, вельмі трудна. Да крыку нам трудна маўчаць, мы болем жывым перапоўнены словамі гневу, што засмяглыя губы шапталі, вусны нашых бацькоў і братоў, што на нашых грудзях паміралі. Лепш, чым кнігі аб подзвігу іх, мы раскажам праўдзівыя былі, мы іх кожнага знаем у твар, і імёнаў мы іх не забылі. Толькі вы, калі ласка, прыходзьце часцей, як да лепшых сяброў вы прыходзіце. Вы дарогі знаходзьце, што найкарацей, як да лепшых сяброў іх знаходзіце. Не спяшайце. Спыніцеся тут каля нас пасівелых каменняў і пастойце хвіліну, паслухайце нас у задумным знyaменні. Не кляніцеся гучна, а ў душы зірніце свае. Не зайздройце героям, іх славе. Толькі раз чалавеку айчына дае на бяссмерце свяшчэннае права. Вельмі лёгка, вельмі натуральна ўдавалася Міхасю Міхайлавічу уздымаць голас свайго лірычнага героя на высокія грамадзянскія ноты, а часам выразная патрыятычная лірыка гучала менавіта праз вершы, прысвечаныя членам сям'і, аднавяскоўцам. Так, напрыклад, сталася са знакамітым творам Міхася Рудкоўскага «Мой дзед быў сельскім кавалём». Алла Владзіміраўна, нагадайце яго, калі ласка. Мой дзед быў сельскім кавалём, кавальскай справы каралём. Калі каваць, ужо каваў, не ў хаце, кузне начаваў, а баляваць, дык баляваць, і дзень, і два, і тры, і пяць. Стары, а сіла ў руках, рукі ўзмах, душы размах. Спакойна дзед мой паміраў, не паміраў, а дагараў. Не дагараў ён, а згараў, як вугаль горня. Папрасіў, вады, унучак, прынясі, усё ў грудзях маіх пячэ. Прынёс, ён выпіў. Мы яшчэ з табой, унучак, будзем жыць, каваць плугі. Ну, ты бяжы, гуляй, я ж трохі прыкархну.
І я памчаўся ў вясну, а ён заснуў, навек заснуў. Сякеры гахкалі ў лясах, звінела ў лугах каса, што дзед загартаваў. Падковай высякаў агонь на кіламетры сотым конь, што дзед мой падкаваў. А вечарам з-пад хмарных стром прагрукатаў над кузняй гром, і зломленыя ў крыле маланкі упалі ў траву. Яшчэ і сёння на сяле нас кавалёвымі завуць. Мой дзед быў сельскім кавалём, кавальскай справы каралём. А тут мы маем магчымасць уключыць у праграму фрагменты гэтага верша ў выкананні самога паэта. Запіс узяты з тэлепраграмы брэсцкай студыі тэлебачання, зробленай Міколам Пракаповічам «Край», і хутчэй за ўсё адносіцца менавіта да адной з апошніх сустрэч Міхася Рудкоўскага са сваімі чытачамі. Сякеры гахкалі ў лясах, звінела ў лугах каса, што дзед загартаваў. Падковай высякаў агонь на кіламетры сотым конь, што дзед мой падкаваў. А вечарам з надхмарных стром прагрукатам на кузні гром, і зломленыя ў крыле маланкі упалі ў траву. Яшчэ і сёння на сяле нас кавалёвымі завуць. Значнае месца ў творчасці Міхася Рудкоўскага займалі, як вы ўжо адзначылі, Алла Владзіміровна, і пераклады. На гэтай ніве ён працаваў надзвычай плённа, і ў нашым радыёархіве ўдалося знайсці запіс, які датуецца прыкладна 70-мі гадамі. Цесная дружба звязвае літаратараў Брэшчыны і Валыні. Штогод мы бываем у гасцях у іх, а яны у нас. Мы перакладаем іх творы, а яны нашы. Асабіста я, напрыклад, з вялікім задавальненнем працаваў над перакладам цікавай кніжкі маё сябра Петра Маха «Гасціна ў матулі», якая апавядае пра раннія гады Лесі Украінкі. У свой час я зрабіў пераклад некалькіх фрагментаў з выдатнай паэмы «Песня з бярозы» таленавітага ўкраінскага паэта і палымяна рэвалюцыянера Александра Гаўрылюка, які сваё кароткае і яркае жыццё аддаў барацьбе за вызваленне заходнеукраінскіх і заходнебеларускіх зямель з-пад гнёту буржуазнай Польшчы. Зараз я і прачытаю два з іх, дзе паэт, вязень Артуз бярозскай турмы, звяртаецца на волю да сваёй любай і да сына. Вы, што сходжаны ночамі вёскі, дружбакоў непадкупны атрад наш, сваю вернасць бы келіх пранёс я над праваллем вагання і здрады. Знаю голас суровы і строгі, знаю радасць грамадзяніна, ды хачу гэту ноч у астрозе быць і бацькам, і мілым, і сынам. Над зямлёю, як песня ў цемры ўжо расцвітае світанне, дазваляю, няхай жа ўскалыша ўсхваляванае ў сэрцы каханне, то к табе у самоце лячу я, увесь навекі табою працяты, да калень прыпадаю, ты чуеш, о мая ты, мая ты, мая ты. У нашай стрэчы, нібы ў акіяне, шчасце плешчэ бязмежна і страсна, і да ласкі далоняў каханых моя прага ніколі не згасне. Хоць раздзелены плотам багнетаў мы ў царстве праклятага змея, ды навекі, навекі ўва мне ты, і скрозь далеч навекі ў табе, дзе да скрыпу сашчэплены зубы, дзе каменна трымаюцца ў горы, там саромеюцца пець пра любых, пра кахання там песень не твораць, сцерагуцца, каб смутак барвісты маладушнасці ў іх не збудзіла і прынадаю ласк прамяністых не здавіла парыву і сілы. Ці ж такое людское каханне, што адкрыта глядзіць усім у вочы, той ніколі сабе не спаганіць, хто ў сябе кветкі вырасціць хоча. Нас каханне з дарогі не зводзіць, і на крылах нам грузам не вісне. Спеў любові, як песня свабоды, скрываўлёная гордая песня. І другая пяшчота памалу з маё сэрца ракою сплывае, нібы броіста ціхая хваля на прывольным шырокім Дунаі. То к табе, хлопчык родны мой сыне, дружа мой яснавокі прыветны, можа больш я цябе не спаткаю, як не ўбачу цябе, як загіну. От ён сэрца табе запавет мой, каб у здрадлівай долі сірочай ты ніколі не ведаў галечы, не маёнткі пакіну, не грошы, іншы скарб я пакіну навечна. Гэты скарб з ім жыць лёгка і светла, і ніколі не страшна памерці. То любоў да людзей і да свету, што захопіць усё твоё сэрца. Свет ліхі толькі гадам бяскрылым, што калечна жывуць сам сабою. І страшыць іх ганебна магіла, бо ўварве ўсё, што з местам было ім.
Мы ж смехаемся смерти ў вочы і спакойныя крочым на страты. Мы то шлях, што людзей кліча з ночы, пераможна вядзе над праз краты. Адной за адной выходзілі кнігі вершаў Міхася Рудкоўскага. Першыя вёрсты, сінія брады, позвы, у краі тым, векавечная бацькаўшчына, Трыгор'е, Засцярога. І аўтар хутка перарос рэгіянальны маштаб. Творчасць Рудкоўскага была ацэнена і на агульнарэспубліканскім узроўні, і на всесаюзным. У 60-е гады на Брэшчыне ён быў фактычна адзіным аўтарам, хто ўваходзіў у склад Саюза пісьменнікаў СССР. Алла Владимировна, як жа захоўваюць на радзіме памяць пра свайго славутага земляка? Пайшоў паэт, але ж яго імя не забыта. На радзіме Міхася Рудкоўскага ў вёсцы Востраў створаны літаратурны музей, экспазіцыя якога расказвае аб жыцці і творчасці слыннага земляка. Да таго ж і востраўская школа насіла ганаровае імя Міхася Рудкоўскага. Дзве вуліцы ў роднай вёсцы і горадзе Ганцавіча названы ў гонар паэта. У Брэсце на доме па вуліцы Маскоўскай, дзе ён жыў, устаноўлена мемарыяльная дошка. А што робяць для ўвекавечання памяці Міхася Рудкоўскага ганцавіцкія бібліятэкары? Па-першае, гэта ў кожнай бібліятэцы створаны літаратурныя экспазіцыі, прысвечаныя літаратарам-землякам. Маюцца змястоўныя тэматычныя дасье, дзе сабраны рукапісы, фотаздымкі, творчая спадчына пісьменнікаў, у тым ліку і Міхася Рудкоўскага. А колькі за гэты час было наладжана літаратурных сустрэч, вечароў памяці ў гонар пісьменніка, якія толькі людзі не прыязджалі да нас на Ганцаўшчыну, каб аддаць даніну памяці і павагі Міхасю Рудкоўскаму. Неаднойчы да нас прыязджала і брэсцкая студыя тэлебачання, колькі было знята перадач, прысвечаных слыннаму Міхасю Рудкоўскаму. А літаральна на пачатку гэтага года мы падрыхтавалі да друку і выдалі з дапамогай мясцовай улады зборнік «Міхась Рудкоўскі. Слова ў вечнасць», які складаецца з выбраных вершаў паэта, успамінаў яго малодшых сясцёр Лідзіі і Ірыны, вершаў прысвячэнняў берасцейскіх літаратараў, шматлікіх фотаздымкаў. Скажыце, калі ласка, якімі былі апошнія гады Міхася Міхайлавіча? Што ўдалося зрабіць, што не паспеў? Апошнія гады Міхася Рудкоўскага былі напоўнены літаратурнай працай. У 1984 годзе выйшаў зборнік «Засцярога», у 1986 аднатомнік выбранай лірыкі «Залатазвон». У 1990 годзе ў выдавецтве «Савецкі пісатель» у Маскве выйшаў зборнік лірыкі Міхася Рудкоўскага «Да прыбудзеш ты ў міры всегда» у перакладзе на рускую мову Сергея Красікава. Апошні пасмяротны ўжо зборнік «Гарынь» выйшаў у 1992 годзе. Аднак сігнальны экземпляр, так называюць выдаўцы першы варыянт кнігі, ужо цяжка хворы паэт трымаў у руках. Яго прыслалі з выдавецтва «Мастацкая літаратура», калі Міхась гартаць і чытаць ужо не мог. Ён трымаў свой апошні зборнік і, паднёсшы да твару, удыхаў пах свежай друкарскай фарбы. Думаецца мне, не паспеў ён многага яшчэ, пайшоўшы так рана жыцця, у самым росквіце творчых і чалавечых сіл. Але ён быў шчаслівы чалавек, шчаслівы тым, што прыйшоў у гэты свет, шчаслівы тым, што яго былі бацькі, якія яго любілі, былі сёстры, якіх ён любіў і якія моцна любілі яго. Была сям'я, сыны, быў талент, падараваны Богам. Алла Владимировна, а падзяліцеся яшчэ, калі ласка, уласным вашым адчуваннем значнасці творчага скарбу Міхася Рудкоўскага для вас асабіста, для землякоў, ну і ў цэлым для нас, сучаснікаў. Па-першае, для мяне, яшчэ як і для пляменніцы Міхася Рудкоўскага, адчуванне значнасці творчага скарбу непараўнальнае, значнае, высокае. Творчасць яго не падобная да творчасці іншых літаратараў. Дзядзька Міхась – гонар нашага роду. А як для чалавека, які захоўвае, папулярызуе, зберагае літаратурную спадчыну пісьменнікаў, хачу дадаць, што адданасць і вернасць матчынаму слову дапамаглі Міхасю Рудкоўскаму стаць адметным і яскравым сваёй творчай індывідуальнасцю аўтарам, адкрыць чытачам гуманістычны патэнцыял патрыятычных пачуццяў, знайсці шмат літаратурна-мастацкіх залацінак, стварыць нямала цудоўных вершаў на патрыятычную, ваенную, любоўную тэматыку, выдаць добры дзясятак кніг. Мала які іншы паэт прысвяціў столькі вершаў любай Беларусі, роднай палескай старонцы, берасцейшыне, белавежскай пушчы, працавітым і мужным людзям. Міхась Рудкоўскі сваімі творамі паспеў зрабіць добры творчы ўнёсак у літаратурную скарбонку роднай зямлі, абагаціўшы нацыянальную літаратуру.
І ён заслугоўвае таго, каб нашчадкі помнілі яго імя, цанілі яго творчасць, вучыліся па ёй любіць сваю зямлю, мову, саму жыццё. І ў заключэнне хацелася б прывесці радкі, напісаныя Надзеяй Парчук. Твоим радкам звенеть, не отзвенеть, пачуццям твоим ліцца, не проліцца, твоя паэзія сапраўдная жывіца. Дык як табой паэт не ганарыцца, і як цябе ў песнях не апець. Дзякуй вялікі, Алла Владимировна. Нагадаю, у чарговым выпуску праграмы «Натхнёныя лёсам адзіным» брала ўдзел дырэктар Ганцавіцкай раённай цэнтралізаванай бібліятэчнай сістэмы Алла Владимировна Хваль. За гукарэжысёрскім пультам быў Руслан Леўлюх, вядучы Васіль Барысюк. Да пабачэння, да новых сустрэч. Усяго вам самага добрага. Натхнёныя лёсам адзіным.